Такі бярозавік з ячменем там маш прыпас, што валіць з ног. На гэты голас захаплення ў то назваўся Крутарог. А нарачанскага кефіру вам не даводзілася піць? Шкада. Вось ім бы музу ліру натхнілі вы, як мае быць. Я ў санаторыі за летась лячыўся там, такой парой. Вады і ў рот не ўзяў за месяц, ні гатаванай, ні сырой. Штодня кефір купляў у галькі, у магазине. Вось дзе смак. Зірнеш, а ў горлачку бутэлькі, як корак масельца камяк. Прынеслі квас. Гладыш няспешна пайшоў пад крэкты па руках. З усіх гучнейшае, канешне, было дырэктарава. Ах! Не квас, сімфонія лясная. Глытнеш і чуеш гаю шум. Здаецца, так і напаўняе святлістай музыкай душу. Дырэктар яўна меў на мэце не толькі госцю дагадзіць, а й паказаць, каб гурт прыкмеціў, які эстэт у ім сядзіць. Ды зноў Вінцусь у звыклай форме крутнуў нязменны свой педаль. Народ не слухае сімфоній, яму лявониху падай. І тут з'явіўся дзядзька Лёкса. Дзень добры даў, паставіў кій. Фу, братцы, ледзьве прывалокся. Не служаць ногі, хоць адкінь. Перш са Сцяпанам парукаўся, пасля з усімі па чарзе. У лёдзе ціха папытаўся, ці ў поўным зборы дзеці ўсе. Антось філосаф тут жа месца яму уступіў на кругляку. Ужо і дзядзька непрыкметна пачаў катацца на кійку. Пашкадаваў купіць машыну, дык езджу так, чаго ж хацець. Цяпер, каб чуцца чын па чыну, сваю каляску трэба мець. Калі не ўзбіўся ты на ўласны, на свой масквіч або жыгуль, дык значыць ты бядняк нешчасны. І для людзей ты круглы нуль. А калі ты ў сваёй бляшанцы сядзіш на колах, дабрадзей, дык у цябе другія шансы і на павагу ад людзей. Дарэчы, цацку гэту нешта не завінуўся ты купляць. Гляджу на дзядзьку, ходзіць пеша, хаця і ногі ўжо баляць. А што ты хочаш, ягамосцю, ад гэтых збітых капытоў? Я ўжо ў сярэднім, брат, узросце. На лета 70 гадоў. Ну, дзядзька, лэбусь вунь таксама ўжо хадзіў і шкрэбаў дол. А гляньце, як цяпер гайсае, калі пабраўся з маладой. Пісаў наш друг, якийсь іранец, хаксар за 70 гадоў пры мусульманскім ім Каране, жаніўся 36 разоў. Ну, лэбусь столькі ўжо не зможа. Хаця, як кажа ўсё сяло, пасля жаніцьбы, дай ты Божа, яму навобмалаць пайшло. Мужчыны дружна рагатнулі, і ўжо адчулася па ўсім. На тую тэму павярнулі, з якой не выблытацца ім. Вы раскажыце, дзядзька Лёкса, як ваш зарэчанскі Адам з мадамай мінскай чуць не злёгся і чуць душу там не аддаў. Хто б аддаў, там невядома. Ён не слабак, не думай, брат. Казаў, ну чыстая Мадонна, хоць ты малюй з яе абраз. А ездзіў ён у Мінск на свята, як трактарыст-перадавік. І дзесьці там, хоць не аматар, казаў, бутэльку прыдавіў. Канешне, гакнуў падхадзяшча, але не ў тым была бяда, а ў тым, што быў ад ранку наша, а наша хмеліць і вада. Ну, там і высачыў Мадонну, вельмі ж моцна пакахаў. Праводзіў вечарам дадому, трымаў за локцікі, уздыхаў. На развітанне далікатна хацеў у шчочку цмокнуць ёй. Яна ж сама пайшла захватна на бузьку бузькаю сваёй. І так па-зверску цалавала, уся шалеючы знутры, што губы ўсе яму парвала. Казаў, балелі тыдні 3. Казаў, каб жонка ўночы гэтак на бузьку бузькаю ішла, дык меў бы ён не 2 дзетак, што год збягала б спадала.
А што, у гэтай справе зверства, відаць, павінна трохі быць. Вы зверствам лічыце майстэрства ўмення хораша любіць. І тут Вінцуй зусім спакойна уткнуў 3 грошыкі свае. Народ цалуецца прыстойна, ён ляпу ляпай не ірве. Чакайце, я ж вам пра Адама яшчэ не кончыў. Значыць так, што не бесхозная мадама, аб тым не думаў наш басяк. Пакуль ён бочкаўся, з пацёмку аднекуль выскачыў мужык. «Ты што маю цалуеш, жонку?» – пачуў Адам пісклявы крык. Казаў, маленькі, кучаравы, як пакаёвы сабачок, але на выгляд надта бравы. І на Адама кулачок. Адам як даў ногой пад рэтра, дык бедны пудлік метраў 5 ляцеў, хапаючы паветра, і якатаў на ўвесь той пляц. Пасведчыў смех, што лёг сахвацка, падаў праграмны нумарок. «А што такое рэтра, дзядзька?» – спытала Лёдзяна знарок. «Ды я і сам не вельмі петру, але ж цяпер кругом і скрозь. Адно і чуеш. Рэтра, рэтра, дык, мабыць, гэта рэтра і ёсць. Цяпер вонь піша, што для шчасця мужык і жонка між сабой ва ўсім павінны сумяшчацца, іначай кранты і адбой. Нібы часцей за ўсё бярэцца развод за гэтага якраз несумяшчальнасць душ і сэрцаў. Такі ў судзе даюць адказ. Вунь Каптуроў старэйшы Васька не сумясціўся са сваёй. Гады ж са 2 ці 3 да ЗАГСа так сумяшчаўся, божа мой! І так спляталі рукі ёмка, так згодна ў клуб гуляць ішлі, а толькі сталі муж і жонка не сумяшчацца пачалі. Прычым жа тут віною цела? Тут цела, братцы, ні пры чым. Душа заўчасна абыдлела. У ёй прычына ўсіх прычын. Я выдумляць, хлусіць не буду. Каптур сказаў, чыя віна. Ніхто не браўся мыць пасуду. І ён упёрся, і яна. 2 тыдні дыхалі смородам. На кухню страх было зайсці. І спрэчку кончылі разводам. Не сумясціліся ў жыцці. Згусціўшы зморшчыны барозны, Вінцусь маўчаў, пахмурыў твар. І ўсім на дзіва даў сур'ёзны к расказу лёгсы каментар. Народ умее сумяшчацца. Народ душою не азыз. Не сумяшчаецца мяшчанства, з капрызам дробязным капрыз. Пакуль на ўсім гатовым дома не трэба голаў клапаціць, дык ад раскошы той, вядома, натуру лёгка распусціць. А ледзь пачнуць па шлюбе самі сябе карміць і даглядаць, дык і каханне ў мэн згасае, і згоды ласкі не відаць. Так задзікаўлена і жыва ішла дыскусія ў мужчын, што і Лёдзя ўрэшце прылажыла да важнай тэмы свой аршын. Вам толькі молад не па густу, а ў тым не бачыце бяды, што ў блуду, гулі, ў распусту ідуць бабулі і дзяды. Павыдаюць або пажэняць дарослых дочак і сыноў, старыя мошчы паджэншэняць і самі жэняцца наноў. Калісь ад нэндзы ўсохлы дохлы ў 50 гадоў мужык старым лічыўся і нямоглы не браўся бабамі ў разлік. Цяпер і ў 60 не годзе. А што? Здаровыя быкі, на кірмашы вунь так і водзяць блудлівым зіркам у бакі. Другі праз грыб не пераплюне, сліняк цячэ па барадзе, а ўсё адно пачэпіць плёндрую в рэстаран паіць вядзе. Дзядуся толькі і цікуе, як за здабычаю каршун, каб дзеўку злэпаць дзе якую і каб прытым не ўзняўся шум. Таму пайшла цяпер распуста, і Юр узвірыўся як вір, што надта масла мажам тлуста, на чорны хлеб, на белы сыр. Бывала, помню, мама ложыць арэшак масельца ў камы, не для таго, каб заваложыць, а каб хоць пах той чулі мы. Антось філосаф раптам скеміў. Без філасофскага вянца
Уся дискусія па тэме, што тая казка без канца. Ён кашлянуў без дай прычыны, як знак на ўвагу ўсёй гурме. Ступіў наперад досыць чынна і гучна ўрэзаў рэзюме. У нас уклад жыцця змяніўся, нястача канула ў нябыт. Як цяжкі груз на нас зваліўся раней нязнаны дабрабыт. Да грузу гэтага, дарэчы, не ўсе гатовыя былі. І ў многіх кволенькія плечы пачварна гнуцца пачалі. Душы падмурак іх маральны няначай трэшчыны дае. Таму і праблема натуральна перад грамадствам паўстае. Закончыць сказ парыўна ўстаўшы Антосю лёдзя не дала. Усё, у зборы госці нашы, Альжбета Францаўна прыйшла. На міг замёрлі ўсе на месцы, як бы напнулася струна. Дарожкай жоўтаю ад весніц Сцяпан пазнаў. Ішла яна. Ну так, яна, кудзёлка Аля, яго абранніца калісь. Як і ў студэнцтве, без караляў, без персцяноў, без завушніц. У строгім светлым гарнітуры, у белай блузцы падышла і сціпла проста без натугі мужчынам «Здравствуйте» дала. Яму ледзь бачны ўклон, без слова, а позірк вымавіў з тугой. Калі так трэба, я гатова, мы не знаёмыя з табой. А ён і сам не знаў, як трэба і як трымацца, так ці так. Але з знаёмства іх сакрэта рабіць не меціўся, аднак. Ён пра другое думаў зараз. Уразіў выгляд. Божа мой, што робіць час? Пачвара старасць красу жывую есь як моль. Ёй 40 год, а паглядзеўшы намнога болей можна даць. Напэўна, лёс зусім не цешыў, жыццё не песціла, відаць. Ён кідаў позірк на Альжбету, і сэрца кроіў боль скразны. Амаль нічога, ані следу ад той дзяўчынкі з той вясны. Як і чакаў і знаў наперад, не сустракацца б лепей ім. Нібы старую рану верад душу спарушыў успамін. І стала сумна, горка нават. Ну вось і ўсё, і ўвесь разрад, зусім без грому, без маланак. Ды з чаго быць грому, брат? Ад кругляка дваром да хаты Сцяпан з ёй побачкі пайшоў. Канешне ж, я быў вінаваты, пакутна выдыхнуў без слоў. Ну як жывецца, як работа? Жывём, працуем і жывём, сказала неяк бестурботна. А вы надоўга ў родны дом? На пару дзён, для святкавання. То нешта ж мала пара дзён. На больш не маеце жадання? Пачуў у словах крыўду ён. Чаму ж, свой дом заўсёды ў сэрцы, к яму ідзеш з усіх дарог. І тут ім даў праходу сенцы пачцівым жэстам крутарог.